Мне ўсё яшчэ не верыцца, што мы трапілі ў такое незвычайнае месца. Як вы думаеце, ці будзе яно існаваць, калі мы станем дарослымі? Канешне, будзе. Пытанне толькі ў тым, якім будзе ліцэй праз шмат гадоў. Як жа я зайздрошчу вучням з будучыні? Яны, напэўна, ў лесы далятаць змогуць. Мабыць, могуць, але я задрошчу ім. Вельмі цікава, як будзе выглядаць ліцэй праз шмат гадоў. Апішы, калі ласка, ліцэй адным словам. Ліцэй – гэта сям'я. Хайп! Гэта, безумоўна, бясконцасць ва ўсім. Дом! Ліцэй – гэта гісторыя. Творчасць! Любоў! Калі я стану дарослай, я буду кожны год прыязджаць у любімы ліцэй. Ужо ўяўляю, як буду сумаваць па настаўніках. Упэўнена, ты яшчэ сустрэнеш іх. Апішыце ліцэй адным словам. Гэта вельмі лёгка зрабіць, бо ліцэй – гэта любоў. Неверагоднасць. Ліцэй – это Хогвартс. Пазітыў. Гэта рух. Што прынёс ліцэй у ваша жыццё? Ліцэй прынёс мне сяброў, якія па гэтым жыцці ідуць разам са мной. Ліцэй прынёс мне сям'ю, бо гэта не толькі тыя людзі, якія працуюць са мной, бо я сустрэла тут свайго мужа таксама. І ліцэй прынёс сфармаваў той светапогляд, якім я ганаруся. У ліцэі мне больш за ўсё, канешне, падабаецца гэта творчы, крэатыўны такі рух, моладзь такая крэатыўная, ініцыятыўная, ну, безумоўна, вельмі інтэлектуальная, таму прыемна самой развівацца, ну і дапамагаць развівацца вам. Якая у вас самая запамінальная гісторыя за гады працы ў ліцэй? Ну, працую я не так шмат, таму такіх анекдатычных гісторый яшчэ няма. Але, мабыць, самае запамінальнае эмацыйна для мяне было гэта магчымасць выхаду на сцэну падчас канцэртаў, падрыхтоўка да мерапрыемстваў, асабліва калі ты рыхтуешся поруч з ліцэістамі і адчуваеш сябе такім пачынаючай акторкай такой. Вось гэта самае, мабыць, прыемнае за гэтыя гады. Якая самая запамінальная гісторыя з вашага жыцця ў ліцэі? Напэўна, вандроўкі з вучнямі. Што вам прынёс ліцэй за ўсе гады працы? Людзей, якія дораць адчуванне пляча і падтрымкі. Что вам прынёс ліцэй за ўсе гады працы? Знаете, сложно перечислить за 35 лет. 35 витков вокруг Солнца. Это много. И он принес, наверное, все, что есть не только внутри меня, но и все, что снаружи. Потому что лицей фактически это вся моя жизнь. Поэтому я могу сказать так, что лицей принес мне счастливую жизнь. Якая самая запамінальная гісторыя з вашага ліцейскага жыцця? Наша лицейская жизнь была очень насыщена с первых дней до последних. Но, наверное, самые яркие минуты мы испытали в 1992 году, когда наши лицеисты стали победителем международного турнира юных физиков. И мы выиграли золотые медали в Москве, в Протвино. Никому неизвестная команда из лицея. Россияне сами не ожидали такого, а мы приехали, увидели и победили. Раскажите, калі ласка, один запамінальны момент з вашага ліцейскага жыцця. Вы ведаеце, у меня аднойчы быў клас эканомаў. Ну, здаецца, ім біялогія была не совсем патрэбна, да, для поступлення, але ж яны вельмі мяне внимательно слухали. І ў канцы года я у них запытаў, каб яны снялі такі каротенькае відео аб тым, чаму яны кахаюць, не кахаюць, любяць біялогію. Яны гэта зрабілі. І цяпер я перад пачаткам кожнага года, калі знаёмлюсь з новым класам, я гэта відэо ім паказваю. Хлопчыкі і дзяўчынкі, калі вы мяне бачыце, я перадаю вам привет. Слухайце, зараз жа ўжо люты. Так, самы пачатак. Гэта значыць, што хутка дзень народзінаў ліцэя. Будзем адзначаць дакладна. Нас чакаюць і навукова-практычная канферэнцыя, і спартакіяда, і... Ой, а мне ўжо патрэбна бегчы рыхтавацца да канферансу. Спадзяюся, што ў будучыні ліцэісты захаваюць гэтую традыцыю. Не толькі захаваюць, яны яшчэ і новае нешта прыдумаюць. Вось убачыце. Прывітанне, Богдан. Якая канцэпцыя святочнага канферансу?
якая канцэпцыя канферэнцыі, гэта вельмі цяжкае пытанне насамрэч. Бо ведаеце, мы выйшлі пасля канферэнцыі, ўсё скончылася, і да нас пачало падыходзіць шмат людзей і пытаць, што гэта ўвогуле было, у чым сэнс, растлумачце, і пачалі выказваць свае думкі наконт гэтага, свае інтэрпрэтацыі, і гэта было самае прыемнае, калі вы нешта ствараеце, і потым яно настолькі па-свойму у кожнага гледача засвойваецца, інтэрпрэтуецца, і ён знаходзіць свае сэнсы у гэтай гісторыі для сябе асабістыя, і гэта лепшае, што можа ўвогуле здарыцца. Юбілей у ліцэі заўсёды гэта проста канцэнтрацыя ўсяго ліцэйскага, усёй гісторыі. Гэта 35 гадоў, не проста лічба. І у гэты раз мы вырашылі, што мы павінны у такую знакавую падзею не адказаць сабе на пытанне, не паглядзець увогуле, што было. Была гісторыя абстрактная і больш падобная на такую казку. А казкі, яны нараджаюцца не пэўным аўтарам, а ў народзе. І потым людзі самі іх інтэрпрэтуюць, і гэта пераўтвараецца ў такую універсальную форму, як міф, легенда, казка, і становіцца каштоўнасцю усёй супольнасці людзей. Мы вырашылі сабе паставіць пытанне не прааналізаваць увогуле, што адбылося, што за 35 гадоў адбылося ў гісторыі ліцэя, а менавіта, што гэта значыць для нас з вамі у дадзены момант. І мне здаецца, мы далі гледачу і акторам, і арганізатарам магчымасць увогуле проста паставіць сабе гэтае пытанне, а адказ кожны знойдзе для сябе асабісты. І ўсё скончваецца тым, што гэта гісторыя скончылася замкнёным колам. Тое, што гісторыя адна завершылася, але пасля яе заўсёды пачынаецца новая. Для меня самое цікавае час конференцию была работа за сценой. Я работал за техничкой, за пультом, управлял звуком и светом, а также видео. Самое интересное — это смотреть за работой нынешних актеров, потому что в первом конференции я тоже участвовал. Это как минимум интересно, и бывает у тебя нотки ностальгии, вспоминаешь, как ты также проходил этот великий большой путь. Все ж таки, шкода, что мы учимся в ліцеї тільки 2 годи. Стільки потрібно поспіти. А здається, що часу быццам зусім нема. Усё так. На добрую справу заўсёды знойдзецца час. Бярыце лапаты, пойдзем пасадзім дрэвы. Калі мы станем дужымі, як галінкі гэтых маленькіх дрэў, мы абавязкова зможам даць ліцэю яшчэ больш добра. Так, але кожны дзень трэба памятаць пра той цуд, які мы можам падарыць іншым. Даруйце, сеньор, як вас там, але таксама дзіўнавата. Вось! Одно ўжо пасажана, засталося ще 4. А потім треба дочекатися, покуль яны вырастуць. У гэтым годзе ліцэю споўніцца 35 год. 35 год, як існуе гэтае незвычайнае месца, якое стало феноменам беларускай адукацыі. За час свайго існавання праз ліцэй прайшло не проста 1000 людзей, а 1000 душ. Кожны з іх вынес свой урок, і не толькі акадэмічны. Ліцэй унікальнае месца са сваёй навуковай супольнасцю, якое пашырае культуру студэнтаў і дае магчымасць праявіць сябе з розных бакоў. Ліцэй, дзякуй табе за тое, што зараджаеш нас кожны дзень пазітывам, дадаеш сілы рухацца далей. Дзякуй кожнаму пакаленню ліцэістаў за неабыякавасць і
уклад у стварэння традыцыі да цеплыні, якая пануе ў ліцэі шмат гадоў. За 35 гадоў ліцэісты заваявалі каля 2000 дыпломаў рэспубліканскіх алімпіяд. Больш за 300 разоў станавіліся прызёрамі міжнародных алімпіяд. Перамагалі ў спаборніцтвах і ставілі розныя рэкорды. Дасягненні вучняў і выпускнікоў можна лічыць бясконца. Але гэтага б не было, калі б не існаваў ліцэй. Ліцэй, мы жадаем табе пражыць яшчэ столькі жа, калі не больш. Квітнець і развівацца з кожным днём. Запальваць ліхтар натхнення ў сваіх вучнях штогод. Віват ліцэй!